Чэрыкаўскі раён – адзіная тэрыторыя ў Беларусі, дзе назіраецца папуляцыя сівагракаў. Сіваграка паэтычна называюць сіняй птушкай Беларусі. Аднак апошнім часам яна знаходзіцца на мяжы вымірання. І надзея беларускіх арнітолагаў менавіта на запаведнае месца на Чэрыкаўшчыне. Месца, у якім гняздуюць сівагракі, знаходзяцца на тэрыторыі заказніка мясцовага значэння Чэрыкаўскі, дзе стары пойменны лес непадалёк ракі Сош і вёскі Гронаў. Гэта ахоўваемая тэрыторыя, і арнітолагі штолета вядуць за ёй назіранне. Тут выяўлена самая вялікая папуляцыя сівагракаў у Беларусі. Вернулась не только пара, которая была в прошлом году, но есть еще у нас одинокая птица, которая, к сожалению, не может найти себе пару. Но будем надеяться, что это случится в следующем году. Сіваграк – птушка невялікага памеру, вельмі ярка афарбаваная, трапічнага паходжання. У Беларусі яе можна сустрэць з траўня па жнівень, але бэт-вотчарам, тым, хто назірае за птушкамі, знайсці сіваграка было практычна немагчыма. А в этом году произошел определенный прорыв. У нас 3 сообщения, 3 регистрации сизоворонки отличные от Чириковского района. То есть, возможно, какая-то тенденция к улучшению все-таки есть. Очень хочется в это верить. Сёння дакладна вядома пра 3 дарослыя птушкі і 3 птушанятак у Чэрыкаўскім раёне. Каляровае кальцаванне дала магчымасць выявіць, што адна з самак была акальцавана 2 гады таму тут жа на Чэрыкаўшчыне. Цяпер яна зноў вярнулася ў гэтыя мясціны і вывела птушанятаў. Можа, час даць ёй імя, мяркуе арнітолог. Мы работаем уже больше 10 лет в Чириковском районе, и, конечно, мы будем продолжать. Это очень-очень интересно, тем более, что сейчас у нас есть уже и птица, так скажем, именная, с кольцом. И нам очень интересно проследить ее судьбу, как долго она будет возвращаться и насколько успешно будет размножение. Захаваць сівагракаў, сініх птушак шчасця для Беларусі – задача арнітолагаў і эколагаў.